Мары аб нябёсах Дмітрыя Осіпова увасобленыя ў яго фотаработах у гэтыя дні прадстаўлены ў Віцебскім краязнаўчым музеі. Усяго 45 здымкаў. Гэта толькі невялікая частка велізарнага багажу фотаматэрыялаў, зробленых з вышыні птушынага палёту. Дмітрый Осіпаў – журналіст і фотакарэспандэнт абласной газеты «Віцебскія весці». Вядомы майстар гарадскіх пейзажаў на гэты раз прапанаваў палунаць над Віцебскам на верталёце і агледзець наваколле Пскова з паветранага шара. Мечты о небе, наверное, появились с самого детства. Во сне мы, наверное, все летаем. Я не исключение. Решил, если летаешь во сне, почему бы не попробовать полетать наяву. Нашел, можно сказать, единомышленников. Те, кто летает на воздушных шарах, попробовал сначала с ними. Полетал на воздушном шаре, потом полетал на вертолете, на самолете. Оттуда пошла любовь к небу, можно сказать. Дмітрый 5 гадоў захапляецца палётамі на паветраным шары. За гэты час здымкаў назапасілася шмат, і ўсе яны розныя. Таму аўтар ужо задумвае новыя экспазіцыі. А выстава «Мара аб нябёсах» працягнецца ў краязнаўчым музеі да канца кастрычніка.